Пра стары мост тут яшчэ нагадвае адзін яго пралёт ды рэшткі апоры. Зараз будаўнікі вядуць канатную рэзку яе на асобныя фрагменты, якія пад сілу будзе зняць крану, і пагружаюць шпунты для уладкавання астраўка, каб демонтовать астатні пралёт над руслом Мухаўца. В октябре месяце он будет демонтирован. Сейчас разрабатывается ППР, будут перебазироваться сюда мощные краны для его демонтажа. И в октябре месяце мы его демонтируем. Параллельно с демонтажом старого объекта началось уже строительство нового моста. Работы, которые выполняются на данном этапе, это бурение столбов для устройства опоры номер 4. Рэканструкцыя моста праз Мухавец на трасе М1 наспела даўно. Стары мост быў пабудаваны яшчэ ў 1948 годзе. Апошнім часам ён эксплуатаваўся на мяжы апорнай здольнасці. Ды і шырыня моста складала ўсяго каля 7 метраў, што на сёння не адпавядае ні тэхнічным патрабаванням, ні патрабаванням бяспекі дарожнага руху. Новы мост абяцае быць сучасным збудаваннем, разлічаным на сённяшнюю інтэнсіўнасць руху, а яна тут складае ни много ни мало каля 13 тысяч автомобилей у сутки. На месте старого моста будет возведен новый четырехпролетный мост длиной 142 метра, шириной проезжей части 11 метров и тротуаром шириной 1,5 метра. 3 пролета будут выполнены из железобетонных балок длиной по 33 метра, а основной русловой пролет будет из стали железобетона длиной 42 метра для обеспечения судоходства по реке Мухавец. Падлічана, што на будаўніцтва новага моста пойдзе звыш 4000 кубометраў бетону і 1200 тонн сталі. Кошт аб'екта каля 14 мільёнаў рублёў. Фінансаванне вядзецца з рэспубліканскага бюджэту. Рэканструкцыя моста, канешне, стварыла некаторыя нязручнасці для вадзіцеляў. Транспартныя потокі накіраваны па сустрэчнай паласе. Нагрузка на дзейнічаючы зараз мост лягла каласальная, і час ад часу тут узнікае праблема з дэфармацыйнымі швамі. В силу конструктивных особенностей самое слабое место здесь деформационные швы. И на момент строительства за ними периодически придется осуществлять уход и минимальные работы по поддержанию их в рабочем состоянии. После ввода нового мы, конечно, эту проблему снимем капитальным образом. Плануецца, што новы мост праз Мухавец у раёне Булькова увядуць у эксплуатацыю да восені 2019 года. Людмила Салзана, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».